Жыллёва-камунальную гаспадарку чакаюць змены. Калі у вас ёсць прэтэнзіі да ЖКГ, то глядзіце навіны з будучыні. З вами Ольга Старасціна. Знак бяды. Должным образом, так мягко говоря, не сработал, это точно. Лукашенко прыносіць няшчасце. Яго пачалі пазбягаць. А дальше что? Без допинг. Паслабляльны допінг ад першага. Это все для вас. У паразах Дынамо Мінск вінавацяць яго. Беларуская рулетка. Вас альбо пачуюць, альбо арыштуюць. Это то, как видит проблему администрация президента. Качанова становится грудями на амбразуру. Вы посмотрите, сколько будет сейчас мой адрес. Но это не важно. Баронец Лукашенко ці падстаўляе яго. Дзе Лукашенко, там правал. Не толькі ягоная прысутнасць прыносіць няўдачу, але ён сам становіцца небяспечны. Калі раней былі ахвотны атрымаць ягоную увагу ды падарункі ад яго, то цяпер ледзь знаходзяць тых, хто згодны побач з ім знаходзіцца. Половина точно брехня. Лукашенко сказаў, дзе глядзець праўду. Читайте пул первого. Это моя ответственность. И если там опубликовано что-то с моей стороны там, или стороны государства, мы за это несем ответственность. І мы пачыталі. Аказалася, што не адзін дзень, а месяцамі уся наша краіна жыве хакеем. Так напісалі ў афіцыйным канале Лукашэнкі, якога цяпер нават прапагандысты прэзідэнтам не называюць. Нават у іх не падымаецца рука пісаць. Прэзідэнт з сабачкам выйшлі на лёд. Прэзідэнт гуляецца. Прэзідэнт дагуляўся. Прэзідэнт даставіў хакеістам вячэру. Это все для вас. Без допинг. Прэзідэнт гатовы спаць на Менск-арэне. Как только выигрываете, я ночую здесь. Але начаваць у лядовым памяшканні першаму не давялося. Ягоная дарагая, любімая хакейная каманда прадула. Спасибо вам. А вінаваты сам Лукашенко. Кожны раз пасля таго, як ён прывозіць хакеістам сваё хвалёнае сала, яны адразу пачынаюць прайграваць. Так было і цяпер, і летась. Без допинг. Еще раз спасибо. Падобна, што салам Лукашенко пачаставаў і набліжаных. Гляньце, колькі пасля гэтага ля Александра Рыгоровича пустых крэслаў. Побач у праходзе стаяць чыноўнікі, але каля распаўсюдніка сала сядаць не згаджаюцца. Баяцца, відаць, што і іх пачастуе. Каля бацькі, што прыносяць і спартовыя няўдачы, і праблема са страваваннем, нават роднага сына не было. Вам подарок. Сёлета не было колечкі побач з татам і ў царкве, куды яны штогод на Вялікдзень разам хадзілі. Ноч у храме на Ўсяношнай Александр Рыгорович ніколі не праводзіў, але па святах сынам прыязджаў, каб свечку паставіць і папіярыцца. Я не держусь за власть. Это большое мое преимущество, что я не пытаюсь силой как-то удержать власть. Лукашенко хлусіць і Бога не баіцца, затое вернікі праваслаўнага атэіста пачалі баяцца. Яго, падобна, у вялікія цэрквы не запрашаюць, выбралі найменшую з магчымых. І нават стаяць з ім побач страшнавата, у чыноўніка вояк рукі трасуцца. А Лукашенко надалей Бога гнявіць, з алтара прарокуе. Всегда у нас было тяжело и будет тяжело. Калі наступіць канец лукашэнкаўскага свету, дакладна невядома. Але, як той казаў, знакі будуць. Моя главная задача сегодня – исполнить свое любимое действо, поставить свечку. Здаецца, няма ніводнага боскага запавету, якога б Лукашенко не парушыў. Як думаеце, чаму ён Бога не баіцца? І ці ёсць мяжа цынізму? Пішыце ў каментарах пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. Ды не забывайцеся ставіць лайкі, калі праграма вам падабаецца. Чаго дакладна не напішуць у лукашэнкаўскім афіцыйным пуле першага, дык гэта пра сапраўдны стан рэчы ў краіне. Пра гэта людзі пішуць у садсетках. І раней сёе-тое Лукашэнку даносілі. Калі назапашвалася крытычная маса, ён звальняў чыноўнікаў. І так было, пакуль Качанова не стала грудзьмі на амбразуру. У чыстенькай прыгоженькай лукашэнкаўскай Беларусі ёсць невырашальная праблема з душком. Подвал 3 месяца затоплен фекалиями, а коммунальщики игнорируют заявки. А што калі памяняць месца жыхарства? Ой, і тут праблема. Каждую осень и весну мы задыхаемся от вони фекалий. Наши подвалы затоплены канализацией, местами взрослому человеку по пояс. И проблема носит массовый характер во всем районе. Это не ошибка жильцов, это технический провал. Што ж вы хацелі, стары жыллёвы фонд? Пераязджайце ў новыя дамы.
Ой, і ў новых такое ж. Коммунальники оказались очень медленными на подъем. Где найти управу на ЖЭУ? Управу можа знайсці толькі той, хто нам гэтыя праблемы стварыў. Лукашенка. Ён вырашае, колькі сродкаў вылучыць на ЖКГ і каго начальнікам прызначыць. Ремонт в подъезде сделали, все покрасили, плиточку положили. Кабеля красиво тут все попроводили. Все очень четенько. Днямі галоўны любіцель парадку прызначыў новага намесніка прэм'ер-міністра, адказнага за жыллёва-камунальную гаспадарку. Считать деньги, я уверен, что тоже научился, поскольку нельзя работать руководителем, не уметь считать деньги. Чыноўнікі так умеюць лічыць, што пазней беларусы не далічваюцца грошай у сваіх заробках. Маловато, говорю! Маловато будет! Начальнікі рапартуюць, што сярэдні заробак у дворнікаў 1300, а ўзімку 1600 рублёў. Самыя дворнікі называюць іншыя сумы. 678 рублёў 76 копеек. Заробак за працу ў марозны люты. Прыбіранне 6 двароў з сумётамі па пояс і 7 шматпавярховікаў. Работаю здесь, в музее, дворником. Я тупо существую. Работа, дом, дом, работа. Ахвотных цяжка працаваць не за грошы, а за грашы даводзіцца шукаць. У далёкай сонечнай Афрыцы знайшлі Ісмаіла Суму. Ён найлепшы дворнік Магілёва. Вот это моя территория. Народного 7. Я тут убираю. Хлопец, якога жыхары мікрараёну юбілейна называюць смайлікам, добра працуе і добра танцуе. Вот эта нога отступает. Раз, два, три. Але доўга працаваць дворнікам ён не збіраецца, мае іншыя планы на жыццё. Раз, два, три. У смайліка толькі адзін двор, які ён прыбірае. А палічыце, колькі двароў прыпадае на аднаго віцебскага дворніка. У мясцовым жрэд паведамілі, што 360-тысячны горад прыбіраецца ўсяго 200 дворнікамі. Прычым большасць з іх або пенсіянеры, або людзі перадпенсійнага веку. Не дзіва, што ў пад'ездах не прыбіраюць. У адказ на скаргі жыхароў камунальнікі спачатку казалі, што норма прыборка толькі раз на месяц, а пазней і ўвогуле адказваць перасталі. Ну вот, так лежит. Собака даже боится. Але людзі не пераставалі скардзіцца. На бруд у пад'ездах і дварах, на горы смецця, на брудную ваду з кранаў. Смотрите, что течет у жителя Гомеля из крана. Может, кто-то по видео определит, это Кока-Кола или кофе. А может, конец бедной жизни, нефть пошла. Каб не вырашаць праблемы, вырашылі ўвесці адказнасць за скаргі. Ведь это имидж власти. Схема такая. Праблема ёсць. Людзі на яе скардзяцца. Адказныя чыноўнікі пішуць наверх, што праблемы няма, скаргі дарэмныя. Наверсе вырашаюць, што тых, хто скардзіўся, трэба пакараць. Ну, должна быть какая-то ответственность за то, что ты доносишь и пускаешь в публичное пространство. І мы за тое, каб прыцягнулі да адказнасці тых, хто такі схематоз у нашай краіне пабудаваў. Лукашэнку і ягоных стаўленнікаў на адказныя пасады. Ну а как по-другому? А як у вашым выпадку, чыстенька ці магло быць лепш? Калі ЖКГ спраўляецца, то дзякуючы чаму? А калі не, то што перашкаджае? Пішыце вашыя меркаванні, калі гэта для вас бяспечна. Пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф, ды ў акаунтах навінаў з будучыні ў Тык-току ды Інстаграме. Маштабныя карупцыйныя схемы ў ЖКГ раскрыў Дзяржкантроль. Хабары для высокапастаўленых чыноўнікаў, як аказалася, перадаюць не толькі ў капэртах з рук у рукі, а нават хаваюць у прыбіральнях. Можа, новаму намесніку прэм'ера, адказнаму за жыллёва-камунальную гаспадарку, удасца нарэшце зламаць сістэму і навесці парадак. Терехов Александр Александрович. При призначении Александра Александровича Терехова Александр Егорович сказал, як ёсць. Тебе будет не сладко. Але Александр Александрович про проблемы ведая. Жилищно-коммунальное хозяйство тоже знаешь, ремонтом придется заниматься, капитальным и прочее. Капітальны рамонт. Яго людзі спачатку чакаюць, а пасля ад яго пакутаюць. В Кобрине капитальный ремонт дома сделали так, что после дождя все потекло. Каждая квартира заплатила работы по 3000 рублей. Оказалось, строители забыли закрыть часть крыши, и дом затопило. У Витебску капрамонт принес іншыя праблемы. Из подвалов повалили грызуны. Крысы проникают в квартиры через унитаз, бродят по балконам, залезают в окна. А в мусоропроводе звучит писк десятков животных. Коммунальщики на жалобы не реагируют. Ды і ў сталіцы пацукі сябе паводзяць упэўнена, як карэнныя жыхары.
Минский микрорайон Малиновку атакуют крысы. В районном чате опубликовали видео битвы крысы и кота. Крыса смелая и деловая. Сигналы о крысах поступали в ЖКХ Заводского и Московского районов. Без энтузиазму и радости Терехов обвестил, что готовы працаваць. 24/7, мой телефон открыт для всех, для каждого. Для ўсіх і кожнага гэта не для нас з вами, а для ўрадоўцаў, большасць з якіх ён добра ведае. Александр Терехов быў міністрам ЖКГ з 2014 до 2020 года. Пачынаў з самых нізоў, скончыў Гомельскі дарожна-будаўнічы тэхнікум, пасля Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту, а ўжо праз 3 гады пасля сканчэння акадэміі кіравання яго прызначылі на міністэрскую пасаду. Што ж ён зрабіў такога, што з пасады вылецеў? Хацеў правесці рэформу ЖКГ, паводле якой людзі мусілі плаціць толькі за тыя паслугі, якія ім надалі якасна. За некачественную услугу человеку предоставлять скидку, которая должна быть, конечно, существенная, чтобы человек имел право на перерасчет за некачественно оказанную услугу. Але Лукашенко не згадзіўся. Як думаеце, чаму? Можа, таму, што якасных паслугаў не так і шмат? Не было б за што грошы браць. У чэрвені 20-го ён зняў Терехова разам з усім ліберальным урадам Ромаса, абвінаваціўшы ў безгаспадарлівасці. Многие мне опять предлагали скостить, уничтожить Министерство жилищно-коммунального хозяйства. Думаю, это делать нельзя, потому что самый большой поток вопросов от населения по ЖКХ. Но ЖКХ не может быть в этом состоянии. В ЖКХ должен прийти хозяин. Найлепшы гаспадар – гэта сам жыхар. Шмат дзе ў Беларусі праблемы прыбірання дамоў і двароў, дробных рамонтаў эфектыўна развязвалі таварыствы уласнікаў. Але гэтую сістэму самаарганізацыю ў 20-м годзе ўлады пачалі актыўна знішчаць. Небяспечна, калі людзі збіраюцца і самі вызначаюць, як ім жыць. А тым часам ужо і дамы, што называлі візітоўкаю сталіцы, выглядаюць непрэзентабельна. Што ж павінна здарыцца, каб Лукашенко пачаў і трубы, і сістэму мяняць? Хотите реформ? Пожалуйста. Я могу за сутки организовать эти реформы. Я научился, я умею это делать. Умей абяцаць, а казаць не значыць рабіць. Заўтра міжнародны дзень грошай. Хочацца пажадаць, каб яны былі ў вашым жыцці не мэтай, а інструментам для свабоды і бяспекі, каб іх заўсёды хапала на галоўнае, на блізкіх здароўе і тое, што робіць вас па-сапраўднаму шчаслівымі. З вами была Вольга Старасціна. До сустрэчы ў заможнай будучыні.